Бяжи, бяжи хутчэй, мядзведзік, бяжы! О, малайчынка! Так, а зараз схавайся ў бярлогу! Вось так! Бяжы, бяжы, бяжы! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Добры вечар, Топа! Прывітанне! Не злавілі, не злавілі, не злавілі! Ну, Топа, ну купіць табе! Са мной пагуляй! Буслік, адчапіся! Я вельмі заняты! А цяпер сюды! Я першы, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ты сёння цэлы дзень заняты! Толькі сядзіш перад камп'ютарам і гуляеш! Буслік, не перашкаджай! У мяне вельмі адказны момант! Феечка ж табе казала, не сядзі перад камп'ютарам доўга! То што? А яна яшчэ казала, што цябе зацягне ў камп'ютар! Ой, ды выдумала яна! Ну як ён мяне зацягне? О, попаўся! Бум! Гэта я, непераможны Топа! Ну, пагуляй са мной! Ой, ну вось, я прайграў! Гэта ўсё з-за цябе, Буслік! Ну, ідзі адсюль! Ідзі! Ты мяне праганяеш? Так, праганяю! Ідзі! Цяпер усё трэба нанова пачынаць. Тады я з табой болей не сябрую. Ну і калі ласка, без цябе спакайней гуляецца. Так, спачатку... Ой, што такое? Навальніца у пакойчыку? Ой, дзе я? Няўжо насамрэч мяне ў камп'ютар зацягнула? Ой, выходзіць, феечка правду гаварыла? А як жа мне назад вярнуцца? Эй, кто-небудзь, ратуйце! Буслік, Буслік! Я тут! Хто крычаў? Я! Топа! А ты дзе? Схаваўся? І тут я! Топа! Я цябе не бачу! Ідзі на мой голас! Холодно! Цяплей! Яшчэ цяплей! Ты ў камодзе схаваўся! Куды холодно? Вяртайся до стола! Ты под столом? Ку-ку, ку-ку! Холодно, няма мяне там! Ну дзе? Ды просто перед тобой! У мониторы! Ух ты! Топа! Як ты трапіў у камп'ютар? Сам не ведаю, але вельмі хачу назад до вас! Буслік, зрабі што-небудзь! Зараз паспрабую! Буслік, толькі не цісні на... Топа! Топа, ты дзе? Знік! Вой, а раптам назаўсёды, і мы яго ніколі не ўбачым! Феечка! Хутчэй сюды! Добрый вечар, сябры. Буслік, гэта ты мяне клікаў? Я! Ну? Прывітанне! Прывітанне, што здарылася? Феечка, бяда! Топа знік! Як знік? Ён сёння цэлы дзень гуляў у камп'ютарныя гульні, і яго ў камп'ютар зацягнула. Ай-яй-яй, я ж папярэджвала. А ён не паверыў. А потым я паспрабаваў яго вызваліць, і камп'ютар зусім згас. Феечка, уратуйце Топу. Зараз. Топа, ты нас чуеш? Чую, я тут! Я думаў, вы мяне пакінулі ў камп'ютары назаўсёды. Што ты, Топачка, мы зараз паспрабуем цябе вярнуць. Зараз. Ой, я дома! Ура! Як я
асабліва табе, Буслік, што не пакінуў мяне ў бядзе, хоць я цябе і пакрыўдзіў. Топа, мы ж сябры. Хіба можна не дапамагчы сябру, нават калі пасварыліся? Вы самыя лепшыя. Прабачце мне, што я сябе так дрэнна паводзіў і не слухаўся вас, феечка. Прабачаем, вядома. Толькі болей не сядзі так доўга перад камп'ютарам. Не буду. Гэта мне урок на ўсё жыццё. Добра, што ўсё так добра скончылася. Так, прапаную паглядзець мультфільм. Тое, што трэба. Глядзім? Ну вось і цудоўна. Самы час рыхтавацца да адпачынку і класціся спаць. А цікавыя сны будуць? Вядома, я ж фея сноў. Ура! Тады пабеглі хутчэй умывацца і чысціць зубкі перад сном. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да сустрэчы, І сябры. чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки, спят и мышки и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.